Сёння давайте зноў паразважаем над запаветам, які Бог хоча даць чалавецтву, як гэта паказана ў гісторыі Пасхі, і над тым, як рэалізуецца і праяўляецца благаслаўленне збаўлення. Як вы добра ведаеце, амаль усе вялікія справы збаўлення Бога не маглі б быць здзейснены без Пасхі. Нават калі вярнуцца на 3500 гадоў назад, у часы Майсея, Бог вызваліў ізраільцян з Егіпта з зямлі пакуты граху праз Пасху. Таксама ў Бібліі ёсць гісторыя, як Ісус Навін і ўсе ізраільцяне урачыста святкавалі Пасху перад уваходам у зямлю ханаанскую. Цары, якія шанавалі Бога, такія як цар Эзекія і цар Юсія, адчувалі вялікае адраджэнне і росквіт кожны раз, калі святкавалі Пасху. Больш за тое, праз гэта Бог праклаў слаўны шлях для ўсіх людзей, каб утрымаць Божыя дабраславенні ў веры. Не толькі гэта, але Ісус таксама прыйшоў на гэтую зямлю, усталяваў новы запавет праз Пасху і навучыў нас, што ўсе пакуты крыжа, якія Ён панёс за чалавецтва, укаранёныя ў праўдзе Пасхі. У дзень Пасхі, падаючы віно, Ён сказаў: «Гэта кроў мая, новага запавету, за многіх праліваная дзеля даравання грахоў», даючы нам поўнасцю зразумець сэнс Пасхі. З якім запаветам Ён устанавіў Пасху? Ён наставіў нас, сказаўшы: «Гэта адрозніваецца ад запавету мінулага», тым самым прадстаўляючы яго як новы запавет. Такім чынам, вучэнне пра тое, што вы не можаце атрымаць у спадчыну вечную спадчыну нябёсаў, акрамя як праз новы запавет, выразна вылучаецца у пасланнях новага запавету, нагадваючы нам пра важнасць Пасхі. На жаль, хоць сёння на зямлі існуе мноства цэркваў, яны не святкуюць Пасхі, Божай запаведзі, якая выразна запісана ў Бібліі. Яны не святкуюць Пасху. Гэта таксама прароцтва Бога. Гэта не таму, што людзям сучаснага свету не хапае навуковага мыслення. Прароцтва Бога кіруе ходам гісторыі. Што ж паводле яго сатана рэшце зробіць з часам і законам? Ён зменіць іх, а чалавецтва цяпер ідзе за гэтымі зменамі. Таму трэба тэрмінова абудзіць усіх людзей, заклікаючы: «Верніцеся ад лжывых вучэнняў да сапраўднага вучэння Пасхі, Божай праўды жыцця». У нас час, Ён вучыць нас і пра Пасху, і пра суботні дзень. Ці ж не Бог адкрыў нам усе свае зруйнаваныя пастановы, указы і законы? Такім чынам, праўда жыцця Пасхі, якую мы захоўваем, цалкам спраўдзілася ў Бібліі і Божым вучэнні. Біблія нават прарочыць: хоць гэта вучэнне Бога, свет будзе пагарджаць ім і ігнараваць яго. У выніку, Бог даў чалавецтву, якое зграшыла на нябёсах і было скінута на зямлю, працяглай жыцця ад 70 да 80 гадоў, даючы ім магчымасць належным чынам пакаяцца і шукаць Бога на працягу гэтага часу. Хоць чалавецтву і даджаны значны час, у 70 ці 80 гадоў, для пакаяння, яно марнуе яго на марнае. Яны жывуць у змане і ідуць няправільным шляхам, не ўсведамляючы свайго грэху на нябёсах. Бог хоча, каб мы затрубілі ў вялікую духовную трубу, заклікаючы чалавецтва: «Наверніцеся да Бога, пакайцеся і верніцеся да Яго».